Гродзенскай вобласці пасеялі 16 тысяч гектараў цукровых буракоў. Гэта 54% ад запланаванага аб'ёму. Усяго ў рэгіёне пад культуру адведзена каля 30 тысяч гектараў. Паралельна ў Прынёмыне вядзецца сяўба яравых культур. На дадзены момант работа праведзена на 38% адведзеных плошчаў, у тым ліку сяўба яравых ранніх культур на 93% плошчаў ад запланаванага аб'ёму. Таксама актыўна вядзецца работа па назапашванні і ўнясенні мінеральных удабрэнняў, паралельна нарыхтоўваюцца і ўносяцца арганічныя ўгнаенні. Таксама ў Прынёмыне ўжо пасеяны 51% плошчаў лёну даўгунцу. Прыступілі да сяўбы кукурузы, пасадкі агародніны і бульбы. Ідзе да завяршэння другі падкорм азімых культур.